Ох, ну, як нехта кажа. Дрэва звалілася. А навошта яно звалілася? Гэта ж яловае дрэва або елачка. Я яшчэ не зусім разумею розніцу. Але шыпулечкі ёсць. Шыпулькі. Ці любіце вы шыпулькі? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Пойду пагляджу, што там у каранях гэтага дрэва. Чаму яно звалілася? О! Іду вось такі тут. Ой. Ідём далей. Угу. Далей толькі вось так. Жорстка, але як быць? А! Што гэта было? Ох, ну, павуцінне, на шчасце, павукі у Беларусі, здаецца, не атрутныя. Але калі іх атруіць... Ай! Добра, тут пойду. Як прайсці? На мяне всялякае лётае. Я ўжо пачынаю псіхаваць. Як тут прайсці, ай? Я ўвесь павуцінне. Спадзяюся, і ў павуках. Вось і карані. Всё зразумела, што тут так адбылося. Дрэва пасмактала.